У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў чацвярга 25 красавіка. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Завяршаецца гэтак званы усебеларускі народны сход. Пасля таго, як учора прызначаныя Лукашэнкам дэлегаты быццам абралі яго старшынём сходу, сёння быццам бы абмяркоўваюць і прымаюць ваенную дактрыну і канцэпцыю нацыянальнай бяспекі. Выступаючы перад амаль 1200 ябацькамі, як іх назваў сам Лукашенка, ён чарговы раз абвінаваціў Захад у агрэсіўнай палітыцы і эскалацыі вайны ва ўкраіне. Заявіў аб немагчымасці мірнага урэгулявання канфлікту не на умовах Москвы і прыгразіў выкарыстаннем Россией ядровой зброи. Россия применит весь арсенал, которым она обладает. Это будет апокалипсис. Амаль 1000 палітычных затрыманняў за першыя 3 месяцы 2024 года. Сумную статыстыку рэпрэсіяў прыводзіць праваабарончы цэнтр «Вясна». Траціна з 947 затрыманых – жанчыны. 65 ахвяраў рэпрэсіяў выхоўваюць непаўнагадовых дзяцей. Большасць затрыманняў прыпала на першы месяц года. Праваабаронцы зазначаюць, што гэта толькі вядомыя ім выпадкі. Рэальная лічба затрыманняў можа быць большаю. На інданезійскім востраве Балі у аварыі загінула 23-гадовая беларуска. Трагедыя адбылася учора ў горадзе Денпасар. Нашая суайчынніца перасоўвалася на скутары, калі я пачаў апярэджваць аўтобус. Кіроўца грамадскага транспарту зачапіў матаролер. У выніку падзення беларуска атрымала цяжкую чэрапна-мазгавую траўму і памерла на месцы. Менская СІЗА на вуліцы Валадарскага пачалі расфармоўваць. Як паведамляе ініцыятыва «Дысідэнт BY», там больш не прымаюць перадачы для зняволеных. Вязняў Пішалаўскага замку перавядуць у Жодзіна, Магілёў і новая СІЗА ў вёсцы Калядзічы. Але пакуль родным зняволеных не паведамляюць пра новыя адрасы для лістоў і перадачаў. У СІЗА на Валадарскага пад следствам цяпер знаходзіцца каля 50 палітзняволеных. Стала вядомая асоба яшчэ аднаго беларуса, які загінуў на вайне ва ўкраіне. Што праўда, ваяваў ён на баку расейскіх акупацыйных войскаў. Пра асобу маладзечанца Віталя Чыбісава распавядае выданне «Наша Ніва». Хлопец жыў у Маладзечне. У дзяцінстве неаднаразова трапляў у міліцыю за крадзяжы, стаяў на ўліку. Пасля заканчэння каледжу Чыбісаў ухіляўся ад войска, але служыць усё ж давялося. У ліпені 2023-го, праз некалькі месяцаў пасля вяртання з войска, хлопец завербаваўся ў расійскую армію паводле кантракту. Праз 4 месяцы ён загінуў на фронте. Пахавалі Чыбісава ў Маладзечне. Кандыдата на прэзідэнта Літвы падазраюць у абыходзе заходніх санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. Кампанія ВІЛ, пра што належыць юрысту, кандыдату на прэзідэнта Ігнасу Вегеле, рэзка нарасціла экспарт кандыцыянераў у Кыргызстан пасля абмежавання гандлю з Беларусю. Як высветлілі беларускія і літоўскія журналісты-расследавальнікі, адрасы кыргызскіх кампаніяў-пакупнікоў аказаліся фіктыўнымі, а іх сляды вялі ў Беларусь. За паўгады фірма Вегеле экспартавала кандыцыянераў на 940 тысяч еўраў, хоць кыргызскі бок заяўляе, што купіў тэхнікі на значна меншую суму. Фіктыўныя продажы ў Кыргызстан – вядомая схема, дзякуючы якой ажыццяўляецца гандаль пад санкцыйнымі таварамі паміж еўрапейскімі кампаніямі і Беларусю. Гэтай ноччу расійскія войскі ударылі ракетамі па Чаркаскай і Днепрапятроўскай абласцях Украіны. Як паведамляюць мясцовыя ўлады, у Чаркаскай вобласці пацярпелі 6 чалавек. Ад атакі пашкоджаны аб'ект крытычнай інфраструктуры. Пад артылерыйскі абстрэл трапілі таксама Нікапаль і Марганец у Днепрапятроўскай вобласці. Там пашкоджаныя прыватныя дамы, газаправод і лінія электраперадачы. Паводле папярэдняй інфармацыі пацярпелых няма. Белы дом пацвердзіў, што ЗША перадалі ўкраіне дальнабойныя ракеты «Атакамс» яшчэ ў сакавіку. Інфармацыю, якая раней фігуравала ў медыях, пацвердзіў дарадца амерыканскага прэзідэнта ў нацыянальнай бяспецы Джейк Саліван. З ягоных словаў, у лютым прэзідэнт ЗША Джо Байден даручыў, цытата, перадаць Украіне значную колькасць ракетаў «Атакамс» для выкарыстання ў межах суверэннай украінскай тэрыторыі. Гэта было часткаю папярэдняга пакету дапамогі. Наяўнасць «Атакамс» адмыслова не афішавалася. Саліван адзначыў, што пастанову аб «Атакамс» Вашынгтон прыняў пасля таго, як Расія ўжыла супраць Украіны балістычныя ракеты з Паўночнай Карэі і пачала масіравана абстрэльваць цывільную інфраструктуру. Як паведамляе агенцтва Reuters, упершыню ЗСУ выкарысталі ракеты «Атакамс» на мінулым тыдні падчас паспяховай атакі на расійскі вайсковы аэрадром у акупаваным Крыме.
У Аўстраліі экаактывісты і мясцовыя жыхары зладзілі аперацыю для ратавання грындаў, што заблукалі і апынуліся на беразе затокі Тоўбі ў штаце Заходняя Аўстралія. На беразе без магчымасці самастойна вярнуцца да вялікай вады апынуліся 4 групы грындаў, якіх яшчэ называюць кітамі-пілотамі. Агульнай колькасцю звыш за 160 асобінаў. На вялікі жаль, 26 з іх выратаваць не ўдалося. Грынды вядомыя сваімі моцнымі сацыяльнымі сувязямі. Калі нехта з групы заблукае, іншыя не пакідаюць сябра і рушаць за ім, нават на немінучую смерць. І гэта ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю, як заўсёды ў вечаром эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.